Тенницкая сельская библиотека, библиотекарь Карпач Наталья Алексеевна. Кондрат Крапива. Байка Янка і Карла. Янка і Карла суседзі былі, ды розныя сцежкі іх змалку вялі. Янка вучыўся жыццё будаваць, Карла вучыўся людзей забіваць. Янка насіў на руках мазалі. У Карлы яны не ў пашане былі. Янка асушваў абшары балот. Карла, як сыч, паглядаў цераз плот. У Янкі на багне пшаніца расла. У Карлы ад прагнасці слінка цякла. У Янкі ад працы дом поўны дабра. І Карла тут рушыў, сказаўшы: «Пара». У двор ён да Янкі ідзе напралом, зрывае замкі, урываецца ў дом. Тут Янка насустрач: «Што робіш? Пастой!» А Карла адказвае: «Дом гэты мой». Янка пярэчыць, а Карла сваё. І статак, і свіран, і збожжа маё. Тут Янка да жонкі: «Мо сплю гэта я?» А Карла за жонку: «І баба моя». Янка абураны: «Гэта ж разбой». А Карла за Янку: «І сам жа ты мой. Горы варочаць ты ўмееш гарбом, будзеш нядрэнным нямецкім рабом». А Янка: «Ніколі ва векі вякоў». А Карла як суне ў твар кулаком: «На тое парадак у нас і прымус, на тое я немец, а ты беларус. За гонар яшчэ палічы для сябе, што буду сядзець у цябе на гарбе». Ад слоў гэтых Янку аж кінула ў жар. Уцёр рукавом ён скрываўлены твар. Ад крыўды і гневу нутро ўсё гарыць, і болей ён з Карлам не стаў гаварыць. Як скінуў Янук апрануху з плячэй, як спражыў ён Карлу між прагных вачэй. «Мяне захацеў ты, дык наш вось бандыт!» І вылезлі вочы ў фашыста з арбіт. І бразнуўся Карла, сказаўшы: «Капут!» Вось гэтак наш Янка пазбыўся пакут.